Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Аркадзя Куляшова. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Біяграфія вядомага паэта. Аркадзь Куляшоў, ён нарадзіўся ў 1914 годзе, годзе пачатку Першай сусветнай вайны. Безумоўна, гэта наклала адбітак на яго жыццё. Фактычна, вось яго маленства прайшло ў такіх ваенных умовах. Ён нарадзіўся, дарэчы, Саматэвічах Клімавіцкага павету, Магілёўскай губерніі тагачаснай. Сёння гэта Касцюковіцкі раён Магілёўскай вобласці. Сама маленства, можа быць, гадоў у 10-12, ён прачытаў паэму «Мцыры» Міхаіла Лермантава, і гэта зрабіла на яго надзвычайнае ўражанне. Ён узяўся за пяро, як кажуць. У 12 год паслаў першы свой верш у Клімавіцкую раённую газету, і яны яго апублікавалі. 14 гадоў ён напісаў сваю знакамітую Алесю. Ён вучыўся у Мсціслаўскім педагагічным тэхнікуме, а пасля ў беларускім педагагічным тэхнікуме ў Менску. Працаваў у газетах літаратуры і мастацтва, «Чырвоная змена». У час вайны быў карэспандэнтам на фронце, а пасля у беларускім штабе партызанскага руху. У гэты час выходзяць ягоныя знакамітыя паэма «Сцяг брыгады». Пасля вайны быў нейкі час рэдактарам на Беларусьфільме. У суаўтарстве з Максімам Лужанінам напісаў шэраг сцэнарыяў для беларускіх фільмаў. Зацікавіўся самымі рознымі такімі гістарычнымі падзеямі і барацьбой за вызваленне ў заходняй Беларусі ў міжваенны перыяд і асабліва, канешне, падзеямі вайны, акупацыі і гэтак далей. Выпусціў шэраг зборнікаў, тонкі лірычны паэт, які, скажам так, праславіў беларускую паэзію. 67-го году ён на творчай працы памёр. Аркадзь Куляшоў у 1978 годзе ў Нясвіжы. Раскажыце пра сям'ю Аркадзя Куляшова. У сям'і такая цікавая сітуацыя была, што ягоныя бацькі развяліся, калі яму было 10 гадоў. Гэта быў 1924 год. І ён, скажем так, пакрыўджаны на сваіх бацькоў, ён вярнуўся і жыў, 10гадовы хлапчук жыў адзін у хаце. Наглядала старэйшая жанчына, якую ён называў Тадораўнай. Вось яна выхоўвала яго, ягоных блізкіх. З аднаго боку ён так вось, скажем так, пакрыўдзіўся на сваім бацькоў, але напісаў таксама верш над бацькоўскай магілай. Яны загінулі абодва ў вайну ў 42 годзе. І вось гэты верш быў такім ягоным плачам, прабачэннем, пакаяннем. Для яго была вось сямейная трагедыя вельмі важная на працягу ўсяго жыцця. Творчы шлях нашага гістарычнага героя. Калі казаць пра творчасць, то ёсць некалькі такіх этапных рэчаў. Гэта у першую чаргу ягоная даваенная такая лірыка, калі вось такое вось будаўніцтва там новага свету, калі ідзе вось гэта індустрыялізацыя, там усё такое адбываецца. Трагізм вайны, ваенны перыяд. І гэта перыяд адлігі, канешне. Калі ён піша шэраг вершаў, што не жадайце спакойнага шчасця. У спакойным шчасці для чалавека, які хоча проста спакою ў жыцці, гэта не ёсць шчасце. Шчасце тады, калі ты змагаешся за праўду. Гэта тады, калі ён змагаўся за рэабілітацыю сваіх сяброў, якія былі рэпрэсаваныя ў часы у 30-е гады. Гэта тады, калі ён змагаўся за праўду пра тое пакаленне, якое ў многім адышло з ягонай маладосці. І, канешне, гэта перыяд ужо апошні. Ягоны перыяд — гэта філасофская лірыка Аркадзя Куляшова. І да гісторыі звяртаўся. Паэма «Хамуціус», напрыклад, прысвечана паўстанню 63-го году, напісана ў 1975 годзе і пастаўлена на шматлікіх тэатральных памостках. Распавядзіце пра сяброў і асяроддзе. Сябры для яго мелі вельмі важнае значэнне. У яго былі двое сяброў, якімі ён вельмі даражыў, ганарыўся. Яшчэ з Мсціслаўскага педтэхнікума. Гэта паэт Зміцер Астапенка і паэт Юлій Таубін. Абодва яны былі расстраляныя ў 37 годзе. І вось ужо пасля вайны, у час адлігі, ён прысвяціў вельмі шмат чаго
каб аднавіць іхную памяць. Такі цікавы момант, што Куляшоў ён заўсёды быў чалавекам вельмі таварыскім. Ён, дарэчы, быў выдатным шахматыстам, удзельнічаў у шматлікіх турнірах, нават уваходзіў у беларускі саюз шахматыстаў. Звычайна вось ён так запрашаў да сябе дадому розных паэтаў пагуляць у шахматы. Лічылася, што ён сярод беларускіх літаратараў найлепшы шахматыст. І вось гэта ягоная здольнасць вельмі моцна, так скажем, спрыяла такім адносінам паміж людзьмі. Ён сябраваў са шматлікімі паэтамі, літаратарамі, сустракаўся, і ён быў чалавекам вельмі адкрытым на тое, каб дапамагаць. Гісторыя знакамітага вершу «Песня Алеся». Як я ўжо казаў, верш Алеся быў напісаны ў 1928 годзе, паэту 14 год. Гэты верш быў прысвечаны Александры Карытнікавай, таксама з ягонай вёскі, дзяўчынцы, якой на той момант было 16 год. І вось гэта Алеся, ягонае першае каханне, узнёслае, чыстае каханне. Верш надзвычай спадабаўся ўжо ў пазнейшы час. Ён не быў надрукаваны, дарэчы. На пачатку лічылася, што ён вельмі слабы. Але калі яго пабачыў Ігар Лучанок, ён сказаў, гэта ж геніяльны верш. Напісаў на яго музыку за 2 дні, проста па рукапісе. І пазней, калі з гэтым вершам і музыкай пазнаёміўся Уладзімір Мулявін, ён сказаў, да гэта хіт. І да гэтага часу мы слухаем гэты хіт. Мне здаецца, што вяршыня такой лірыкі Аркадзя Куляшова. Цікавыя факты з жыцця ці творчасці. Для мяне вось Аркадзь Куляшоў гэта чалавек, які вельмі тонка адчувае свет. Ён сапраўды, вось, калі так разабрацца, быў тым чалавекам, які, напрыклад, вось Алеся Карытнікава, яна не адказала яму ўзаемнасцю. Яна выехала ў Ленінград, там выйшла замуж, але працягвала для яго быць такім вобразам. І аднойчы ўжо такія ўсталыя гады, ў 70-е, ён захацеў з ёй сустрэцца. Ён прыехаў у Быхаў, яна павінна была прыехаць у Быхаў. Ён пабачыў яе праз вакно і думаў, не, я не буду сустракацца, таму што ўжо фактычна нічога не вернеш. Для яго такім быў перажываннем. І некаторыя казалі, што вось гэта застаўся проста такі вобраз, які быў з маладосці, хоць у сталасці ён таксама гэта вельмі моцна перажываў. Ён быў чалавекам верным сваёй ідэі. Пэўны час ён вельмі моцна перажываў за тое, што сапраўды многія людзі, многія падзеі забытыя. Мне здаецца, адзін з такіх момантаў, вось паэма «Хамуціус», напрыклад, калі мы кажам, я ж у шматлікіх тэатрах беларускіх ставілі. Яна паспрыяла таму, што вось паўстанне 1863 году прагучала па-новаму для беларускага гледача. Таму вось, нам трэба даследаваць гэтага творцу. Вершы Аркадзя Куляшова даследчыкі называюць паэтычным узвышшам. Ён узбагаціў не толькі беларускую, але і шматнацыянальную савецкую літаратуру сваімі вершамі, маналогамі, баладамі, паэмамі. Ён любіў сваю родную зямлю і не ўяўляў свайго жыцця без яе. У літаратуру гэты чалавек прыйшоў і застаўся. Ён па-свойму ўспрымаў жыццё і сваё месца ў ім. Талент паэта праявіўся ў часы Другой сусветнай вайны. Трагедыя паўплывала на паэта і ягоную творчасць. У родным сяле паэта адкрыты літаратурны музей, і яго імя носіць дзяржаўны універсітэт і вуліца ў Магілёве. Калі б давялося адным сказам апісаць нашага героя, я б сказаў: выдатны майстар слова свайго пакалення. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!